Вось так на спецыялізаваным стэндзе правяраецца кантроль нормы і момант упрыскивання паліва. Зараз тут помпа ад трактара МТЗ. Ён павінен адпавядаць неабходным стандартам працаздольнасці. Калі нешта не так, непаладку адразу выпраўляюць. Получаса можно проверить насос. Просто проверить. А если отремонтировать, ну, день. Заменяются части, ремонтируется, опять же, прокручивается, смотрится, ну, смотрятся параметры и уже подгоняются. Тэхніка, якая на гэты час не патрэбна ў палях, закрыта ў сховішчах. У гаспадарцы звыш 40 энерга і неэнерганасычаных трактароў, 8 корма і зерняўборачных камбайнаў, пасяўныя агрэгаты, граблі, сеялкі і іншае неабходнае абсталяванне. Для таго, каб работы ў полі вяліся якасна, уся тэхніка павінна быць у належным стане. Через ремонт у нас должно пройти где-то порядка 30 тракторов. Ну, в зависимости там уже от, скажем так, сложности ремонта будут разные объемы по тракторам. Ну и сельхозтехника. Значит, в первую очередь это посевные агрегаты, он практически у нас уже готов к выходу в поле. Почвообрабатывающая техника тоже, там больших затрат у нас не предвидится. Но большие затраты предвидятся у нас по кормозаготовительной технике. Ввиду того, что, ну, большие объемы заготовки кормов, и эта техника у нас, скажем так, нагружена. У аграсадзе «Рассвет» да рамонту тэхнікі падрыхтавалі і саму майстэрню. Тут замянілі дах, вокны, пашырылі дзвярныя праёмы, каб у залу магла трапляць больш габарытная тэхніка. Залілі новую падлогу, замянілі сістэму асвятлення, аддзелачныя работы і ў тэхнічнай яме. Увогуле, у рэгіёне да набыцця і падрыхтоўкі тэхнікі асаблівая ўвага. Дзякуючы сістэме лізінгу набываецца неабходнае абсталяванне. Сёлета гэта звыш 900 адзінак. Распрацоўваецца план па рамонце няспраўнага абсталявання. В соответствии с этой программой необходимо нам отремонтировать 10,5 тысяч единиц техники, в том числе 2800 тракторов, 1700 единиц почвообрабатывающей, 540 единиц посевной техники, 342 единицы комбинированных посевных агрегатов, порядка 900 единиц машин для внесения органических и минеральных удобрений и ряд другой техники. Усе рамонтныя работы ў гаспадарках неабходна завяршыць да 1 сакавіка. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».